Молимся. Боже, Ты у сегодняшний день прост Твоего единородного Сына, перемог смерти, отчинив нам право вечность. Учини, просим, как святкует урочистость с мертвых повстания Пана, мы были обновлены Святым Духом, и воскресли до нового життя у святле вечным, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі, володарицю єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги Деяў апостолов. У тыя дні Пётр адкрыў вусны свае і сказаў: «Вы ведаеце, што адбывалася па ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі, пасля хросту, абвешчанага Янам, як Бог намасціў Духам Святым і моцай Езуса з Назарэту, які хадзіў, робячы дабро і аздараўляючы ўсіх, апанаваных д'яблам, бо з ім быў Бог. І мы сведкі ўсяго, што ён зрабіў у краіне юдэйскай і ў Єрусаліме. Яго забілі, павесіўшы яго на дрэве. Бог уваскрасіў яго на трэці дзень і дазволіў яму аб'явіцца не ўсяму народу, але нам, сведкам, выбраным спярша Богам, якія елі і пілі з ім пасля ўваскрасення яго з мёртвых. Наказаў нам абвяшчаць народу і сведчыць, што ён прызначаны Богам, суддзя жывых і памерлых. Пра яго ўсе прарокі сведчаць, што кожны, хто верыць у яго, атрымае дараванне грахоў праз імя ягонае. Гэта Слова Божае. Вось дзень, які Пан учыніў, вось дзень, які Пан учыніў. Хваліце Пана, бо ён добры, бо навекі міласэрнасць ягоная. Няхай скажа Ізраэль, навекі міласэрнасць ягоная. Вось дзень, які Пан учыніў. Правіца Пана ўзнялася высока, правіца Пана праявіла сілу. Не памру, але жыць буду і абвяшчаць справы Пана. Вось дзень, які Пан учыніў. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Пан учыніў гэта, і дзіўна яно ў вачах нашых. Вось дзень, які Пан учыніў. Читание послания святого апостола Павла до Колоссянам. Браты, калі ж вы воскресли с Христом, шукайте того, что в вышынях, где Христос сядзіць праворуч Бога, про тое, что в вышынях думайте, а не про земное, бо вы померли, и жыццё ваше сховано с Христом у Богу. Калі ж з'явится Христос, жыццё ваше, тады и вы з'явіцеся разом с ім у хвале. Гэта Слово Божие. У радостное свято пасхальной ахвяры верные приносят прославление дары. Откупив овечек, Христос наш безвинный, поєднав зайцом нас, смив грехи провини.
баі вялікам смерць жыццё сустрэла, хоць памёр усё ж ён валадарыць смела. Адкажы, Марыя, што бачыла ў дарозе, уваскрос жывы ён, годзе быць трывозе. Гэтаму анёлы сведкамі там сталі, толькі палатно ды вопраткі ляжалі. Уваскрос ужо Христос, Бог мой і надзея, месцам жа спаткання будзе Галілея. Сапраўды воскрос ён, гэта цуд праўдзівы, смерці пераможца, будь жа літасцівы. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пасха наша Христос ахвяраваны за нас, таму будем святкаваць у Пану. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вамі. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У першы дзень тыдня Марыя Магдалена прыйшла да магілы раніцай, калі было яшчэ цёмна, і ўбачыла, што камень адсунуты ад магілы, і пабегла, і прыбыла да Сымона Пятра і да другога вучня, якога любіў Езус, і сказала ім: забралі Пана з магілы, і не ведаем, дзе паклалі яго. Тады выйшаў Пётр, другі вучань, і пайшлі да магілы, пабеглі абодва разам. І другі вучань пабег наперадзе хутчэй за Пятра і прыбыў да магілы першы. Заглянуўшы, убачыў, што ляжаць палотны, аднак не ўвайшоў. Тады прыйшоў за ім Сымон Пётр і ўвайшоў у магілу, і ўбачыў палотны, якія там ляжалі, і хустку, якая была на галаве ягонай. Не з палотнамі яна ляжала, а асобна, скручаная на іншым месцы. Тады ўвайшоў і той другі вучань, што пабег першы да магілы і ўбачыў, і паверыў. Бо яны яшчэ не ведалі Пісання, што трэба было яму уваскрэснуць з мёртвых. Гэта слова Пана. Присядьте, калі ласка. Мило на Христе Пану, дорогие браты и сестры, пераможца смерти, пекла и шатана выходит з могилы. Сёння радость наполняет наше сердце. Нават званы б'юць даўжэй, гучней і весялей. Усмешка на тварах віншуем адзін аднаго. Вясёлых святаў, Христос воскрос і гэтак далей. Ёсць супольны святочны сняданак і абед. Усюды чутны, вядома, амаль ва ўсім свеце словы «Аллилуйя». Што ўсё гэта азначае? Чаму ўсё так адбываецца ў нашым жыцці? Христос Пану воскрос і жыве навекі. Вось таямніца нашай веры, вось наша надзея, нас, яго вучняў. Езус воскрос і гэтым самым дае гарантыю, што і мы паўстанем з мёртвых пасля заканчэння гэтага свету. Давайте на момент задумаемся над глыбінёй гэтай падзеі. У прачытаным урыўку з дзей апостальскіх Пётр у доме сотнікаў Цэзарэі коротка гаворыць: вы ведаеце справу Езуса з Назарету. У нашай веры вельмі важна, каб мы умелі коротка выказаць яе сутнасць. Калі хто-небудзь нас запытае, чаму ты хрысціянін, ці можам мы коротка растлумачыць чалавеку, для чаго і чаму я веру у Пана Бога. Пётр робіць гэта надзвычайна проста. Вы ведаеце справу Езуса з Назарету. Што гэта значыць? Па-першае, што Бог намазаў яго Духам Святым і моцаю. Па-другое, бо Бог быў з ім, і он хадзіў, чынячы дабро і аздараўляючы ўсіх, што былі пад уладай д'ябла. Па-трэцяе,
калі яго забілі, Бог уваскрос яго на трэці дзень і па чацвёртае устанавіў яго суддзёй жывых і памерлых. І гэта вельмі кароткі апіс жыцця Пана Езуса. Пётр азначае, што Христос пасля воскресення не з'явіўся публічна, але толькі выбраным сведкам. Тут варта падкрэсліць вельмі важную праўду, бо вядома, што найбольшы цуд Езуса не воскрешэнне Лазара, не здараўленне паралізаванага і не памнажэнне хлеба, але яго уласнае воскресенне. Гэта найвялікшы знак і найцудоўнейшы яго цуд. І Езус не здзяйсняе яго так, каб усе гэта бачылі, захапляліся. Ён нават гэта наймагутнейшы жэст сваёй усемагутнасці здзяйсняе ў схаванасці, у пакоры і ў цішыні. І гэта і ёсць стыль Езуса, абвяшчэнне праўды і дабра. Захочам і мы вучыцца ад яго гэтаму стылю. Рабіць як ма больше добра, але так, каб левая рука не ведала, што робіць правая. Евангелие паводле Яна распавядае пра магілу Езуса. На першае заўважае Марыя Магдалена. І тут, дарагія браты і сёстры, трэба падкрэсліць вельмі важную рэч. Паглядзіце, Марыя Магдалена, кожны з нас, напэўна, ведае, кім яна была прастытуткай. Так, жанчынай, которая давалася за грошы. З якой Пан Езус пазней выправажае 7 демонаў. І паглядзіце, што яна робіць. Яна першая, та, якая прыходзіць да магілы, да гробу Пана. Але яна не ўходзіць там, не ўваходзіць. Яна застаецца той пакорнай. Розумам яна не разумее, што адбываецца. Нема стражаў, гроб адчынены. Першая думка — скралі цела. Скралі цела таго, хто мяне вызваліў, таго, хто мне даў вольнасць, свабоду. І яна ідзе да вучняў, як пакорная кабета, ідзе да вучняў і кажа: «Нема Пана, гроб адчынены». І першы, хто бяжыць туды, не ўсе апосталы, толькі Ян і святы Пётр. І таксама паглядзіце на пакорнасць святога Яна. Ён маладзейшы, ён гэта ведае, і ён уступае месца Пятру. Ён як маладзейшы хутчэй дабежаў, ён першы мог заглянуць, паглядзець, што адбываецца, чаму пусты гроб, дзе стража, дзе Пан Езус і гэтак далей. Але ён гэтага не чыніць. Ён гэтага не чыніць. Ён дае прыярытэт святому Пятру, бо Пётр будзе галавой касцёла. Ён будзе першым папай. І ён мае першы зацвердзіць тое, што Пан Езус уваскрос. Гэта яго абавязак. І так адбываецца. Ян дабегае, паглядзеў, астанавіўся, дае магчымасць святому Пятру, святой Пётр уходзіць, і ён ужо сцверджвае, што сапраўды цела Пана Езуса няма. Цяпер, дарагія браты і сёстры, пусты гроб, што ён азначае? Гэта сімвал усяго, чаго чалавек баіцца і чаго ўцякае. Страх, у сваю чаргу, выкліквае ў чалавека недавер'е і эгацэнтрызм. Езус увайшоў у гроб, каб абвяшчаць там Евангелие. Зышоў у адхлань, каб нас прывесці да Бога. Пайшоў туды, каб авясці збаўленне памерлым тых, хто быў у вязніцы. У цэнтры Евангелія ёсць факт, што Езус знаходзіцца без страху і цішыні. Менавіта там сустракае Езус, і вачам якога я такім важным і годным павагі, што ён аддае за мяне сваё жыццё. Бог з чалавечым усюды, нават у апошняй няшчасці. Ён ёсць, каб мяне вывесці. Без уваскрасення Езуса лёсам чалавека застаецца гроб, зусім трагічным заместам гэтага сімвалу. Варта згадаць апошнія словы Евангелія, якія гавораць пра Святое Пісанне, бо менавіта, як піша святы Ян, Пісанне загадзя абвяшчае, што Месія паўстане з мёртвых. Тут дакранаемся да другой стараны сведчання пра Пана і яго воскресення. З аднаго боку, апостолы і іх сведчанне – гэта значыць традыцыя Касцёла, а з другога Біблія, Слова Бога, запісанае дзеля нашага збаўлення.
Традиции Святое Писание у самым своим центром вяшчаюць уваскрослага Пана. На некалькі хвілін зазірніце яшчэ ў Пісанне да Каласянаў, у якім святы Павел заклікае вернікаў шукаць таго, што ў вышыне, а не таго, што на зямлі. Дык не шукаем мы нават пустога гробу, не таго, што засталося тут на зямлі. Тут у Єрусалімі сапраўды гроб Езуса пусты. І кожны можа ўвайсці і пераканацца ў гэтым. Але мы шукаем таго, хто ёсць у вышыні, у небе. Шукаем Хрыста. Сканцэнтруемся нашу ўвагу, наше сэрца на справы, што пераў заходзіць зямную рэчаіснасць. Імкнучыся да таго, што ў вышыні, схавана наше сэрца ў Богу. Няхай Ён будзе нашай хвалой і шчасцем. Хутка з верай прымем воскреслага Пана ў нашае сэрцы у святой камуніі. Просім словамі малітвы пасля камуніі, каб Христос акружыў нас сваёй пастаяннай апекай і давёў да хвалебнага воскресення. Амен. Вызнаем нашу веру, веру единого Бога. Гэты дзень воскресення Пана, поўны хвалы і радасці для ўсяго касцёла, узнесём нашы малітвы да Бога Айца. Молімся за святы касцёл, каб ён мог абвяшчаць усім людзям праўду аб перамозе Езуса Хрыста над смерцю. Цябе просім. Молімся за ўсіх святароў, каб, наследуючы апосталаў, яны былі пільнымі і клапатлівымі вартаўнікамі Христовай аўчарні. Цябе просім. Молімся, каб уваскрослы Христус стаў для ўсяго свету дарогаю для дасягнення сапраўднага спакою. Цябе просім. Молімся за людзей, якія згубілі сэнс жыцця, каб святло уваскрослага Христа адкрыла іх сэрцы на Божую праўду. Цябе просім. Молімся за хворых і церпячых, каб праз удзел у Христовым крыжы яны спазналі суцяшэнне ў воскрослага Христа. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы распазналі Христа ў людзях, якіх сустракаем кожны дзень. Цябе просім. Молімся інтэнцыі святой мшы, падзякі Пану Богу і Маці Божай за пражытыя 60 гадоў ад угліцкіх лілій, таксама для патрэбнай ласкі для ўсіх яе дзяцей і ўнукаў, каб добры Бог адараў іх заўсёды патрэбнымі ласкамі на кожны дзень. Цябе просім. Божа, Ты праз смерць і воскресення свайго Сына заключыў запавет чалавецтва. Выслухай нашы малітвы і ўчыні, каб нашы ўчынкі заўсёды былі згодныя з верай, якую вызнаём праз Хрыста, Пана нашага.
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу веру принял Бог, Отец Всемогутный. Прими от веры из рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, так само на корысть нам и всему Христу святому. Милосердный Боже, наполненные великодной радостью, мы складаем Тебе к веру, праз якую Твой костел отражается до нового життя, и отримлює дивосний посілок, праз Христа Пана нашого. Пан з вами, угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты дзень, больш урачыста абвяшчалі Твою хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашу смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне, таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, неспынна усклікаючы. Сапраўды, Боже, Ты святы, краніца усялякай святасці, таму єднасць з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, що вчини нас згодними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсіяний по усім світі, удосконали його в любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надію на воскрешення. І про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу
і дозволимо бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, та святими апостолами і всіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, как зими ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего Ісуса Христа. Раз Христа з Христом і в Христі, Тобі, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими являемся, тому осмеливаемся оказать. Отче наш, который всю небе, святый будь имя Твое. Просим Тебе, Пане, збав нас всього злога, дай ласкаво супокой дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї, как ми були завсюди вольні від греху і заховані до всілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя збавця нашого Ісуса Христа. Пане Ісу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на віки вічні. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаны на вечеру Ягоною. Как ты вошел до меня, але скажи только слово, а будь оздоровлена душа моя.
Помолімся. Боже, ховай завсёды костел Твой, Своей отцовской опекой, как обновленный пасхальными сакраментами, и Он досягнул хвалы из мертвых повстания, пряс Христа Пана нашего. Пане Єзу, про заступництво Марии, Маті Твоей, яка народила Тебе с любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, человека до веру, який піковався Тобой за народину. Прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяті, якого духовно хочу усиновить, який знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і отвагу, каб яны не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, яке ти сам гэтому дитяті предвизначив. Амен. Послухаємо ще парафіальні об'яви. Святый на гэтым тыдні просім правесці наступныя ржанцовыя групы. Панядзелак на гадзіне 18 Маці Божай Шкаплярнай, аўторак благословенна мучанікаў з Беларусі, серада нараджэння Найсвяцейшай Паны Марыі, чацвер Маці Божай Чэнстахоўскай, пятніца каралевы веравызнаўцаў, субота Маці Христовай, нядзеля гадзіна 18 Маці Божай Міласэрнасці. Сёння святыя імшы, таксама яшчэ гадзіне 13, 15 у капліцы, аб 16 і 18:30. На гэтым тыдні ў літургіі азначаем заўтра 21 красавіка, другі святочны дзень, велікодны панядзелак. Святыя імшы ў нашым касцёле будуць о гадзіне 9, 11, 13 і 18:30. От 20 до 27 красавіка переживаем великодную октаву. Воскресение Христа з'является настолько великим святом и важной подеей у житті Костюла, что его святкование должится на протягу 8 дён. Кожный из 8 дён октавы лічится святочным. Наогул октава – один святочный день. Литургичные тексты на протягу гэтых 8 дён кажут нам о факте воскресения. 23 красавіка дзень імянін папы Францішка і ўсіх, хто носіць імя святого Юрія Ежага. Захвочваем да малітвы за нашага пастора і за імяніннікаў. У наступную нядзелю, другая велікодная нядзеля, прыпадае свята Божай міласэрнасці. Звязана з культам абраза Езу давяраю Табе. У гэты дзень фэст у парафіі Божай міласэрнасці у лідзе маладзёжным. 27 красавіка пасля імшы на гадзіне 16 спатканне для дзяцей, якія ў мінулым годзе былі да святой першай камуніі. Адбудзецца рэпетыцыя гадавіны прыняцця. Трывае навенна перад святам Божай міласэрнасці. Штодзённа падчас набажэнства вечарам 18:30 молімся вяночкам да Божай міласэрнасці. Сардэчна дзякуем усім, хто дапамагаў у прыгатаванні і правядзенні ўрачыстасці пасхальнага трыдума ў нашым касцёле, сёстрам за іх паслугу і працу, нашаму арганісту і парафіяльнаму хору за ўпрыгожванне сваім спевам урачыстасці, усім, хто прабіраў нашу святыню, міністранту, моладзі нашай, за прыгожыя спевы, за ўдзел літургіі, за дапамогу усім, хто якім-небудзь спосабам далучаўся да прыгатавання гэтых святаў. Шчыра дзякуй тым, хто прыгатаваў дэкарацыі сестрам Галіне і Галене. Дзякуем усім, хто дапамагаў у гэтыя дні ў падрыхтоўцы онлайн-трансляцыі з набажэнствам у нашым касцёле, тым, хто дае адпаведную апаратуру, каб людзі хворыя, старэйшыя, які не могуць прыйсці да касцёла, маглі разам перажываць радасць спаткання з жывым Богам. Дзякуй усім вам, дарагія браты і сёстры, за ўдзел у набажэнствах пасхальнага трыдума, за ўдзел у гэтай імшы, усім нашым падпісчыкам на YouTube-канале, за вашу малітоўную лучнасць і падтрымку. Выходзячы з касцёла ў закрыстыі, можна набыць новы нумар нашай дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». І цяпер яшчэ, дарагія браты і сёстры, з нагоды святаў велікодных складае нам таксама пажаданне наш біскуп Владзімір. Умілаваны Христе Пану, браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі, Христос воскрос, сапраўды воскрос, алілуя.
Гэта пасланне радасці і надзеі гучыць сёння ў нашых святынях, у нашых дамах і ў сэрцах хрысціян на ўсім свеце. Азначаючы велікодны свят, успамінаем найважнейшыя падзеі ў гісторыі чалавецтва. Езус Христос, Сын Божий, які з любові узяв на сябе цяжар чалавечых грахоў і памёр за нас на ганебнай дрэве крыжа уваскрос. У пасхальнай таямніцы Христа бясконцая Божая любоў атрымала поўную і канчатковую перамогу над сіламі зла, цемра і граху. Верым, што воскресенне Езуса мае пазачасовы характар, з'яўляецца заўсёды актуальным і датычыць кожнага з нас. Як гаворыць святы апостол Павел, калі ж мы памерлі з Христом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христос, які ўваскрос, ужо не памірае, смерць ужо не мае над ім улады. Ці зможа быць для нас большая радасць, чым усведамленне, што кожны дзень зямной вандроўкі мы рыхтуемся не да пустаты і небыцця, а да паўнаты новага, сапраўднага жыцця, у якога не будзе канца. У гэтым пілігрымаванні мы не пакінуты на саміх сябе. Побач заўсёды Езус Христос, уваскрослы збаўца, які сваёй боскай любов'ю спадарожнічае нам на шляхах жыцця, асвятляе святлом свайго слова і звячае сакраментальнай ласкай. Прыгожым і сімвалічным знакам з'яўляецца тое, што ў гэтым годзе мы святкуем Велікдзень у адзін дзень з вернікамі праваслаўнай царквы і іншых хрысціянскіх супольнасцяў. Няхай сумеснае перажыванне пасхальнай радасці яшчэ больш уздальняе нас усіх да штодзённага адкрывання бясконца любові Христова. Няхай воскрослы збаўцы мацоўвае наша сэрца ў веры, надзеі, любові, няхай адкрывае нас на дар міру, адзінства, прабачэння і паяднання. Хацеў бы скончыць гэтае павіншаванне словамі святога айца Францішка. Прашу Пана Езуса, каб з яго найсвяцейшага сэрца выйшлі для нас, усіх нас, струмені жывой вады, каб загаіць раны, якія мы сабе наносім, узмоцніць нашу здольнасць да любові і служэння, пабуджаць нас, вучыцца таму, каб разам імкнуцца да справядлівага, салідарнага і братэрскага свету. Гэта будзе працягвацца да таго часу, пакуль мы шчасліва з'яднаныя не ўздзежымся у валадарстве небесным. Там будзе воскрослы Христос, які паміруць усе нашы адрознены святлом, што нястомна сыходзіць з яго адкрытага сэрца. Няхай Езус воскрослы будзе заўсёды благаслаўлёны. Памятаю пра вас, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі, у сваіх малітвах паўтараю просьбу маліцеся за мяне і жадаю ўсім ад шчырага сэрца радасных велікодных свят. Ваш біскуп Владзімір. Дякую вялікі, заўтра перадам, можа, калі-небудзь прыедзе ксёндз біскуп да нас, то абавязкова перадам, што пляскалі ў далоні для нашага біскупа, бо ён наш, ён наш біскуп. За годы свята велікоднага складаем вам сардэчныя пажаданні ад нас, святароў. Дарагія браты і сёстры, у гэтыя святочныя дні, калі мы праслаўляем Хрыста Воскресення, Пасху, скіроўваю сардэчнае віншаванне натхнёным і нязменным вялікімі словамі пасхальнай радасці Христос воскрос. Велікдзень свята святаў. І каб спасцігнуць яго сапраўдны сэнс, трэба глядзець на хрысціянства і ўсю гісторыю збаўлення праз прызму пасхальнай таямніцы мукі, смерці і воскресення Христа. Воскрослы Господ, разбурыўшы сваёй смерцю, адступае зло старадаўняга ворага і, зрунуўшы уладу смерці, вядзе за сабой новы, выбраны народ, абмыты яго найдаражэйшай крывёю ад усіх правінаў, пачынаючы ад граху нашых прабацькаў Адама і Ева. Таму радуюцца ўсе нябесныя вайска, а людзі, адроджаныя ў таінстве святога хрышчэння, па ўсёй зямлі ўзносяць спеў хвалы свайму пераможнаму валадару. Няхай жа гэтая пасхальная радасць у цяперашні няпросты час напоўніць сэрца ўсіх братоў і сясцёр, дзяцей нашай роднай бацькоўшчыны, няхай умацуе іх у веры і надзеі і канчатковую перамогу Божага дабра над усялякім злом і з'яднае нас у любові Христа Воскрослага. Няхай знак
пустого гроба, наполняя спокоем и упевненностью, что наш Бог – это Бог живий, а Його милосердность немає межаў. Нехай у воскрослый Єсус буде границей нашего життя, каб з вечной, живой, пасхальной таємницей мы черпали духовные силы, были мужными свідками милосердными христианской веры. Жадаю всім нам радость, повной ласки воскреслого Пана, свята Пасхи Христовой и Його супокою. На час радостного переживания Великодня нехай вас благословить Иисус воскрослый. Примите теперь Божие благословение. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокое Христа. Аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.